Што ж рабіць у сітуацыі, калі ўлада ў краіне ўзурпаваў крывавы дыктатар, які не спыняецца ні перад чым, каб застацца ў стырна? Што рабіць, калі рэпрэсіі супраць падкрэслена мірных грамадзянаў толькі мацнеюць ды набываюць усё новыя вычварныя формы? Адно з развязанняў міжнароднае прапаноўвае народнае антыкрызіснае кіраўніцтва, якое заклікала сфармаваць еўрапейска-расійскую місію для ўрэгулявання ў Беларусі. Пра гэта давайце спадарства ў студы паразмаўляем з прадстаўнікамі народнага антыкрызіснага кіраўніцтва. Гэта экс-амбасадар Беларусі ў Аргентыне Анатоль Котаў. Уладзіміра Астапенка, я выбачаюся, тут запісана. Добры вечар. Таксама Анатоль Котаў, гэта таксама былы дыпламат і працаўнік, у тым ліку ўпраўлення справамі прэзідэнта. Вітаю, спадарства вас. Таксама на відэасувязі з Менску з намі Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік. Спадар Александр, вітаю вас таксама. Добры вечар. Добры вечар. Спадарства, найперш пытанне для вас. Вось, ці можна падрабязней вось пра гэту еўрапейска-расійскую місію, таму што ўсе ініцыятывы, которые зараз міжнародныя час ад часу гучаюць за гэты час, калі гучыць слова Расія, яно шмат кім адразу ўспрымаецца ў штыкі, што тут вось здаюць Крамлю, гэта падсадная там качка Крамля, тут вось рука Масквы і так далей. Што гэта за місія і навошта прыцягваць да развязання сітуацыі ў Беларусі, менавіта Расію, калі ласка. Ну, если позволите. Мне кажется, всем очевидно, что в результате фальсификации президентских выборов наша страна оказалась в глубоком политическом кризисе, который обостряется с каждым днем. И тоже ясно всем, что чем быстрее мы найдем выход из этого кризиса, тем легче будет и народу, и стране, и всем ее партнерам строить стабильную страну в ближайшем будущем. Сложилась беспрецедентная ситуация, когда в ответ на вполне обоснованные мирные протесты действующая власть ответила системными и массовыми нарушениями прав человека, насилием, пытками. И эта беспрецедентная ситуация требует поиска таких же беспрецедентных решений. Мы четко отдаем себе отчет, что международное сообщество может оказать давление на действующие власти в Беларуси и может помочь белорусскому народу организовать тот самый диалог, в результате которого будут услышаны и реализованы народные требования. Да? Прекращение насилия, привлечение к ответственности виновных и, самое главное, проведение новых, транспарентных, честных президентских выборов. Мы также даем себе отчет, что такая миссия будет иметь гораздо большую эффективность, если в ее составе будут работать не только представители Европейского Союза, но и высокие представители Российской Федерации, нашего основного соседа, нашего союзника, нашего основного торгового партнера и кредитора. Я думаю, что руководство России тоже отдает себе отчет, что чем быстрее будет найдено мирное и цивильное решение вот этого белорусского кризиса, тем легче будет всем сторонам, вовлеченным в этот конфликт. Спадар Анатоль. Ну, я дадам да таго, што сказаў калега, што мы зацікаўлены ў тым, каб сапраўды было знойдзена як найшыпшае вырашэнне ўнутрыпалітычнага крызісу ў Беларусі. І, канешне, мы тут павінны ўлічваць інтарэсы ўсіх суседзяў. І Еўразвяз, і Украіна, і Расія мусяць быць пэўныя таго, што ў выніку змен у Беларусі, якія мы прапаноўваем правесці згодна з Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь, з яе дзейнай рэдакцыяй, яны атрымаюць стабільную, прадказальную краіну, якая не пераўтворыцца ў нейкае поле нестабільнасці альбо ўвогуле хаосу з пункту гледжання нават кіравання краінай. Таму з вялікім задавальненнем успрыняўшы ідэю, якая была пацверджана і ў рэзалюцыі Еўрапарламенту, і ў дакладзе выкладчыка з маскоўскага механізму БДІПЧ-АБСЕ аб стварэнні высокай місіі дзеля вырашэння беларускага
унутрыпалітычнага перадусім крызісу, мы, канешне, лічым мэтазгодным і ўвогуле насамрэч патрэбным і карэсным, каб да вырашэння сітуацыі ў Беларусі далучылася таксама і Расія, таму што два бакі маюць розныя мелі, дакладней, розныя погляды на тое, што адбываецца ў Беларусі. Як усе ведаюць, еўрапейскі бок Украіна падтрымліваюць грамадства, Расія дагэтуль, амаль да апошняга дня, учора ўжо пайшлі нейкія іншыя заявы, іншая танальнасць аб тым, што нельга ўсё ж такі ўжываць сілу супраць мірных грамадзян. Каб Расія далучылася да вырашэння беларускага крызісу, тады рашэнне, якое будзе знойдзена падчас перамоў і нейкага такога сапраўднага дыялогу шырокага, а не таго, што нам прапаноўвае спадар Воскресенскі, напрыклад, ёсць шанец на то, каб гэтае рашэнне утварылася ў жыццё і забяспечвала стабільнасць у Беларусі і ў рэгіёне на доўгія гады наперад. Спадар Александр, у мне да вас таксама пытанне, бо ну ведаем, што ў палітыцы, ў дыпламатыцы свая логіка, а вось вы як палітычны аглядальнік, як ацэньваеце вось гэтую ініцыятыву, ну вось такой місіі еўрапейска расійская, дзе тут шукаць логіку ў самім звароце да Расіі, якая вось столькі гадоў падтрымлівала Лукашэнку і ну і зараз якбы, ну, не бачна прынамсі вонкава нейкіх іншых рычагоў не падтрымання яго, які ішлі з Крамля. Скажу адразу шчыра, што я скептычна гляджу на перспектыву стварэння такой супольнай місіі. Еўропа так, Еўропа шчыра хоча дапамагчы развязаць вузел гэтага канфлікту, але ведаеце, вось я слухаў і мне згадаўся стары гэты анекдот з фразай, што сонечка згодная засталося ўгаварыць Рокфелера. Я маю на ўвазе Крэмль, Маскву. Хачу нагадаць, што і Ангела Меркель, яны ж з Пуціным на адной мове размаўляюць, званіла яму, Лукашэнку таксама званіла, але ён слухаўку, як вядома, не зняў. І гэта таксама красамоўны штрых. І Эмманюэль Макрон, і Мішэль, кіраўнік Еўрапейскай рады, званілі, таму што сапраўды Масква мае рэальна уплыў на беларускія падзеі, на беларускі сюжэт большы, чым усе яны разам узятыя з імі санкцыямі, і цяперашнімі, і патэнцыйнымі. Тым болей, што вялікіх санкцый яны ўсё адно не ўвядуць. Але ж пытанне, які інтарэс у Масквы ў гэтым беларускім крызісе. У Масквы інтарэс найперш прасунуць свой уплыў, стварыць тут сваю інфраструктуру уплыву і гэтак далей. Вось у тым самым звароце народнага антыкрызіснае кіраўніцтва згадваецца, што важнай умовай ёсць тое, каб Масква дала рэальную ацэнку гвалту, які цяпер робіцца ў Беларусі з боку ўлады. І ну гэта наіўнае спадзяванне, таму што так, з аднаго боку, вось усе ўчапіліся там учора ці заўчора, Пяскоў, прэс-сакратар Пуціна нібыта сказаў, што залішні гвалт, гэта, так бы мовіць, не комільфо. Але ж тут, глядзіце, ён на другую шалю кладзе, маўляў, а правакацыі ж, як быццам гэта тое, што робяць сілавікі, і тое, што там нейкі пратэстовец можа адмахнуцца, калі яго круцяць, дык гэта нібыта нейкія раўназначныя чыннікі. Гэта смешна. А побач Лаўроў, міністр замежных спраў Расіі, ён увогуле, так бы мовіць, паляпвае Лукашэнку па плячы і кажа, ўсё окей, добра, як тут разгортваецца гэты дыялог, канстытуцыйная рэформа, і дзякуй Богу, сціхаюць пратэсты. Мы ведаем, як яны сціхаюць, іх здушваюць, брутальна здушваюць. Таму спадзявацца, што Масква тут сапраўды рэальна пачне падштурхоўваць Лукашэнку да сапраўднай канстытуцыйнай рэформы і да сапраўднага дыялогу, гэта наіўна, таму што тут працуе салідарнасць двух дыктатараў. І хоць між Пуціным і Лукашэнкам былі і будуць яшчэ вялікія цёркі, але найперш падтрымаць другога дыктатара, гэта ў Масквы на першым плане.
Ну што ж, магчыма, гэта гучыць наіўна, аднак суразмоўцаў у студыі цяжка назваць недасведчанымі і наіўнымі дыпламатамі, палітыкамі. Ведаем, што ў палітыцы свая логіка, і часам даводзіцца, сціснуўшы зубы, гаварыць штосьці, чаго б, можа, і не хацелася б у жыцці гаварыць. І ўсё-такі, ці ёсць некі адказ вось на такое скептычнае стаўленне, бо трэба разумець, што такі скепсіс, гэта ініцыятыва можа выклікаць шмат у каго з сённяшніх пратэстоўцаў, якія таксама будуць гаварыць, ну як можна, як Крэмль можа асудзіць, калі яны самыя далёка не ўзор дэмакратыі. Ці ёсць чым заматываваць Маскву, штосьці прапанаваць, можа быць, ёй, альбо гэта наагул ідзе гаворка пра такую, ну, размову альбо перамовы ўвогуле на ўмовах Пуціна. Як выглядае сітуацыя, як адказаць вось на гэты скепсіс? Ну, ведаеце, што ёсць такая прымаўка, што дыпламатыя гэта мастацтва магчымага. І сапраўды мы павінны рабіць усё магчымае, каб крызіс у Беларусі ён быў вырашаны як найскарэй. І спадар Аляксандр таксама пацвердзіў, што Расія з'яўляецца адным з найбуйнейшых гульцоў у Беларусі, ад яе становішча, ад яе пазіцыі залежыць хуткасць і кірунак вырашэння гэтага крызісу. Таму было б больш наіўным казаць, што Еўропа ці Захад увогуле ў стане вырашыць праблемы беларусаў. Па-першае, галоўным чыннікам з'яўляюцца тут самі беларусы, і калі б не было гэтых больш ужо за 100 дзён пратэстаў, мы б нават, напэўна, сёння ў гэтай студыі аб вырашэнні беларускага крызісу не размаўлялі. А па-другое, так, сапраўды, Пуцін не пажадаў размаўляць з Меркель, з Макронам. Лукашэнка там не браў слухаўку, але гэта было жнівень-верасень. Сітуацыя змянілася і змяняецца таксама пастава Расіі да таго, што адбываецца ў Беларусі. Таму што, ну, сапраўды, гэта ўжо не толькі там нейкія убросы альбо пазіцыя беларускіх незалежных медыяў, што тое, што адбываецца ў Беларусі, інакш як фашызмам назваць нельга. І сапраўды Расія, падтрымліваючы там на першым этапе Лукашэнку, яна таксама мяркуе, што не чакала ад яго аж такіх не чалавечых крокаў у адносінах да ўласнага грамадства. Таму краіна, якая ганарыцца тым, што яна перамагла фашызм у мінулым стагоддзі, яна сапраўды можа паўтарыць той самы крок у 21 стагоддзі, і не трэба ехаць да Берліну, тут старшы толькі патэлефанаваць да Мінску. Спадар Уладзіміра, можа, вы таксама адкажаце на гэты скепсіс? Не, я згодны з Анатолем, па-першае. Па-другое, няма нічога перманентнага ў гэтым міры. І мы назіраем, як змяняецца пазіцыя і Крэмля, і расійскіх экспертаў. Мы адзначаем новыя ноткі, новую танальнасць у гэтай пазіцыі. Сёння ў рамках унутранага пратэсту мы ўжо згубілі некалькі жызняў, больш за 30 тысяч чалавек арыштавана. Колькі яшчэ ахвяраў мы павінны зрабіць, каб уплывовыя ігракі зразумелі, што трэба дапамагчы Беларусі, трэба дапамагчы беларускаму народу, каб усё ж такі мы прыйшлі і да новай дэмакратычнай дзяржавы. Я спадзяюся на тое, што гэтыя уплывовыя ігракі нас пачуюць раней ці пазней. І ў рамках магчымасці, якія мы маем, мы будзем гэтую працу рабіць. І тут яшчэ ёсць адна вельмі важная рэч. Калі Расія, калі Крэмль зараз дапамогуць вырашыць беларускі крызіс, калі спыніцца гвалт на беларускіх вуліцах, гэта ўсё дазволіць захаваць нармалёвыя адносіны паміж Беларусію і Расіяй у рамах тых дамоў, якія былі падпісаны, і ў рамах адносінаў паміж народамі. Таму што тое, чым пугае афіцыйная прапаганда, што гэтыя нацыяналісты бегаюць па вуліцах Мінска і уяўляюць сабе Беларусь двумя нагамі на захадзе і адразу зарваць усе адносіны з Расіяй, гэта насамрэч не праўда.
І чым больш Расія прытрымлівалася вось такой пазіцыі падтрымліваць дзейную ўладу, тым больш грунту для з'яўлення нават таго, чаго ніколі не было насамрэч у Беларусі, ці то бок антырасійскіх адносінаў, яны самі будуюць. І тыя памылкі, якія Крэмль ўжо прызнаў на прасторы СНД ў адносінах з другімі дзяржавамі, якія прывялі да пагаршэння адносінаў з амаль усімі краінамі СНД на працягу апошніх 10-5 гадоў, можна пазбегнуць у Беларусі, калі проста сапраўды стаць трошкі больш гнуткімі і пачуць голас беларускага грамадства. Я да спадара Александра праз момант звернуся, аднак хацеў у вас яшчэ канкрэтызаваць вось наконт вашых выказванняў, ці зараз ужо вядзецца нейкая праца канкрэтная, магчыма нейкія перамовы, пра якія шырокай грамадскасці невядома. Я маю на ўвазе перамовы з прадстаўнікамі Крамля, таму што мы ж усе цудоўна разумеем, што калі такая заява ўвогуле пра вось пра то, што трэба такую місію стварыць, ну она не з'яўляецца на пустым месцы. Я скажу, гэта ж такі крок выверены. Я скажу на паўжартам, так, адбылася размова афіцыйнага прадстаўніка Расіі ў ААН з Светланай Ціхановскай. Гэта такі добры жэст, які зрабіла Расія. Раней такіх размоваў не было. А астатняе, гэта ўсё, ну, я б выкарыстаў зараз мем, які нарадзіўся ў Беларусі ў апошнія дні. Гэта хлопатнае дзельца. Зразумела. Спадар Александр, вось наконт гэта хлопатнага дзельца. Хацеў вас удакладніць, закраналі вось пытанне вось гэтых масавых пратэстаў. Пакуль жа вось і гэта ініцыятыва стварэння гэтай місіі еўрапейска-расійская. У мяне асабіста выклікаюць асацыяцыі, вось памятаеце, Вікілікс калісьці злівала дамоўленасці Ельцына і Клінтона, як яны дзялілі пост эсэсэраўскую прастору, каму што аддаць. І вось тут таксама панад галовамі беларусаў, магчыма, штосьці будзе вырашацца. Наколькі важны чыннік, на вашую думку, уласна беларускі народ і уласна вось гэтыя пратэсты, которые былі да гэтага часу? Ці гэтага ўжо дастаткова і людзям можна не выходзіць далей на вуліцы, бо пачутая гэта праблема? Альбо трэба далей выходзіць, каб гэтая праблема, гэтае пытанне не згасла, не сышло з павесткі, на вашую думку? Я упэўнены, што ўнутраны чыннік, чыннік пратэстаў, ён вызначальны для будучыні Беларусі. Канешне, цяпер вось, калі мы бачым такое брутальнае здушэнне, і ўвогуле цэлы шэраг фактараў працуюць супраць пратэстаў, гэта і стомленасць, і халодны сезон, і гэтыя вось арышты, штрафы, і пандэмія, і гэтак далей, магчыма, на нейкі час вось там на зімовыя месяцы актыўнасць гэтая вулічная зменшыцца. Але я думаю, што будуць прапанаваны і будуць намацаны іншыя формы пратэстаў, таму што вулічная актыўнасць гэта адно, а незадаволенасць, і нават я скажу болей рэзка, гнеў беларусаў, які вось узмацніўся ў апошнія дні ў звязку з гэтай вядомай трагічнай смерцю Рамана Бандарэнкі, гэта нікуды не падзенецца, гэта будзе толькі закіпаць. А тут яшчэ і эканамічны крызіс насоўваецца, з якім Лукашэнка абсалютна не ведае, што рабіць. І натуральна, што вонкавы ціск таксама патрэбен. Я не перакрэсліваю тое, што робіць Еўропа, тое, што робяць за мяжой беларускія палітыкі, тое ж самае антыкрызіснае кіраўніцтва. Гэта ўсё таксама знешне. Тут атрымліваюцца такія абцугі, таму што цісне з аднаго боку Еўропа, а з іншага боку Масква падціскае. У яе, канешне, свае імперскія інтарэсы, але яна ўсё адно стварае Лукашэнку дыскамфорт. І абсяг для манеўру ў яго звужваецца. Але вырашае будзе, безумоўна, чыннік палітычнай актыўнасці саміх беларусаў. Спадар Александр, дзякую. Мне напрыканцы яшчэ ёсць адно караценькае пытанне для гасцей у студыі. Вось чыста гіпатэтычна, ці магчымая сітуацыя, калі, ну, навошта з Крамлём, з Пуціным дамаўляцца, папросту, каб Захад, калектыўны Захад, Еўропа, магчыма, папросту ўзялі на сябе праблемы Беларусі, бо ў вымярэнні грашовым гэта не так шмат, калі хаця б прыгадаць, калі ў крызісе была Грэцыя, 200 мільярдаў еўраў
далі, і калі ласка, і ўсе праблемы ў Грэцыі былі вырашаныя, для Беларусі падлічвалі там на парадак, на некалькі парадкаў значна менш трэба грошы. Наколькі гэта рэальны сцэнар, альбо гэта такая фантастыка, якую не варта абмяркоўваць? Ну, па-першае, Грэцыя была членам, ёсць членам Еўрапейскага саюза, да? І гэта прынцыпова. А па-другое, я думаю, што для Беларусі заўсёды было і будзе вельмі важна падтрымліваць добрыя адносіны як з усходам, так і з захадам. І таму я спадзяюся, што мы зможам знайсці вырашэнне нашых праблем і перш за ўсё нашымі намаганнямі з дапамогай нашых партнёраў, як усходніх, так і заходніх. Спадар Анатоль, магчыма, штосьці дадаць? Не, гэта не толькі вымярэнне грашовае, гэта яшчэ палітыка і геапалітыка. Таму тут павінна быць задзейнічаны ўсе буйныя гульцы на нашай мапе. Спадарства, дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову, таксама за вашу дзейнасць. Не паварочваецца язык назваць экс-дыпламатамі тых, хто працягвае дыпламатыю ў інтарэсах беларускага народа. Народную дыпламатыю. Народную дыпламатыю. Дзякую вялікі вам. Анатоль Кота, Уладзімір Астапенка ў нас у студыі, а таксама Александр Класкоўскі на відэасувязі з Менску. Дзякую спадарству.